Так. Опа, щось пішло. Так. Опа, щось. Все, добре. Все, погнали. Пу-пу-пу. У нас 13 серия. Раз я ще тут открою у себе на канале. Так. Ага. Судовно. Я таки белый, мне так холодно без моей тупой скураной куртки. Скрау, кажешь? Так. Ой-ой-ой. Это выключим. Скрау, кажешь? Скрау, кажу. О, боже мой, не падайте только. Та-да-да, вітаю. О, вітаю, Георгій, вітаю. Дякую, що прийшов. Ми тут так по кришечку щось робимо. Ми. Хто ми? Хто ми-то? Тільки я. Так. Такі, Скрау, кажеш? Так. Клянуся. Честная пионерская. Так, честная пионерская. Что-то я засипел ніяк. Мамой клянуся. Мамой клянуся. Хотя він так тут і не каже, якби мамой клянуся. Кажеш? Так, мамой клянуся. Small dick. Смельдик. Смельдик. Поспробуй знайти свою куртку. Поспробуй знайти свою куртку. Смельдик. Смельдик. Тут можна ніяк обіграти, але покуль хазяйки так. Крау, кажеш? Так, мамой клянуся. Поспробуй знайти свою куртку. Смельдик. Была... Не, мне не подобається. Гэта вельмі сухі пераклад. Трэба неяк это упрыгожыць, полепшыць. Была да сплыла. Была... Твоя куртка была да сплыла. Смолдик. Крау, кажеш? Так, мамой клянуся. Твоя куртка была да сплыла. Смолдик. Можно неяк смолдик переробить. Сапраўдна... Гэта так по-гангстерску. Гэта... Не так. Сапраўдныя гангстеры. Сапраўдныя гангстеры крадуць у багатых дзяцей. У богатеньких. Только реальные гангстеры... Не, реальные. Только сапраўдныя гангстеры крадуць у богатых людей. Только сапраўдныя гангстеры крадуць у богатых людей. Маленькі. Просто маленькі вось тут. Была да сплыла. Смолдик. Маленький. Дробнострук? Дробнострукаў. О, дробнострукаў. Дробнострукаў. Ладно, тут можно погулькаться с гэтым. Будь здоров. Дробнострукаў. Только сапраўдныя гангстеры крадуць у богатых людей. Гей, Таш. А твой никчема... А твой сябар никчема и не таки. А твой сябар никчема може и не так... Може и не таки никчема. А твой сябар никчема може и не таки никчема. Може и не таки никчема. А твой сябар никчема може и не таки никчема. Таш, а твой сябар никчема може и не таки никчема. Не, ну ты шо? Не, ну ты шо? Не треба мне твой... Не, ну ты шо, бро? Навошта мне твой доллар?
Не, ну ты шо, бро, навошта мне твой доллар? Не, бро, ну ты что? Не возьму я твой доллар. Ну ты что? Не возьму я твой доллар. Не, кулачок. Не, бро, ну ты что? Кулачок давай. Вось так. Вось гэта смачно. Не, бро, ну ты что? Кулачок давай. Так, теперь он идет забирать куртку. Chris, why are you so happy? У батьки претензії, чому у Крис такий щасливий. Крис, ти чому такий щасливий? Крис, ти чому такий щасливий? Просто так. Просто так. Тата. Тата. Крис хотів сховати ось гэта. Крис хотів сховати ось гэта. Крис ховає ось гэта. А Крис ховає ось гэта. Так. Тата. А Крис ховає ось гэта. Ты у кого скрав гэтую куртку, а? Где ты скрав гэтую куртку? Где ты скрав гэтую куртку? Яна моя. Я помощник тренера баскетбольной команды. Я ассистент тренера баскетбольной команды. Так, нет, секунду. Я ассистент тренера баскетбольной команды. Son, I always thought you had zero athletic ability, but Знайомий мультсеріал, тільки де я його бачив. Ну, не ведаю. На Кінокіпі, наприклад. Тож Крис. Всі дагэтуль ненавидять Криса, просто протяг. 13 серія. Яна моя. Я асістент тренера баскетбольной команды. До речі, калі хто ведае, дзе дастаць, дзе ўзяць серыі з 14 по 20, ну там 18 яшчэ ёсць у інтэрнэце, але іншае я не знайшоў. Карці 14, 15, 16, 17, 19, 20, то, калі ласка, скажыце, або лепей, дашліце адразу. Тады будзем рабіць, бо ў інтэрнэце тупа няма. Ну, на торрентах у сэнсе. Ёсць толькі 11, 12, 13, 18, больш няма. Ну, тупо раздач нават няма. Топікаў няма. son, I always thought you had zero athletic ability, but here you are, part of a team. I'm so proud. Julius, as my teammate, can you be home early to meet the rest of these tenants? We need a new one by next week. Так, ой, я заўсёды думаў, што мой сын... Сына! Я заўсёды быў упэўнены, што ты яшчэ тая здыхля. Я заўсёды ведаў, што ты яшчэ тая здыхля. Але паглядзі, вось ты. Але паглядзі на сябе, ты. Але паглядзі на сябе, ты, частка баскетбольнай каманды. Я так ганаруся. Здыхля, але паглядзі на сябе, ты, частка баскетбольнай каманды. Я так ганаруся табой. Команды, я тобой так ганаруся. Команды, я тобой так ганаруся. Глядзі на сябе, ты, частка команды. Частка команды. Ты, частка команды. Я тобой так ганаруся. Материал от Adult Swim. Зараз скажу. Everybody still hates на. Так, зараз. Треба IMDb чекнуть. Не, Comedy Central. Хотя стоп, Adult Swim и Comedy Central. Чекай. Comedy Central. Adult Swim. Comedy Central и Adult Swim, яны
Не-не-не, гэта розныя рэчы, гэта розныя сеткі, карацей, тэлевізійныя. Не, Comedy Central і Adult Swim гэта розныя. Я думаў, што яны як бы адзін да аднаго адносяцца, але не, гэта розныя. У іх розны ўладальнік, розны контент і стыль напісана. Я тобой так ганаруся. Comedy Central. Julius. Julius? As my Джоліус? as Як my чалец teammate, маёй can you be каманды, home ты мне early to meet the патрэбны rest of сёння these ўвечары. tenants? Can you be home early? Джоліус? As Як my частка teammate, маёй can you be каманды, home early- As як my частка teammate, маёй can you be home каманды, early- будь сёння рань. home Прыйдзі early to сёння meet the раней rest of these дадому. tenants? Прыйдзі Home early Прыйдзі to раней meet the rest of- дадому. home early Прыйдзі to meet сёння the раней rest of these дадому tenants- і раней the rest of дадому these ten- ёй каманды. home Дапама... early to- Давайте так, home early to дапамажы meet мне the rest of выбраць. these ten- home early to Дапамажы meet the мне rest of сёння these выбраць кватаранта. tenants- home early Дапамажы to meet мне the rest of выбраць these сёння tenants. кватаранта. We- home early Дапамажы to meet мне the rest of выбраць these кватаранта. tenants. We need- Маёй каманды, home дапамажы early to мне meet the выбраць rest of these кватаранта. tenants. We Нам... need a new one by next week. We Ага. need a new Ну, файне. Нам патрэбны новы. we На need a new наступным one by тыдні нам next week. патрэбны новы. We на need a патрэ- new one. We Ён need a мусіць new one by засяліцца. next week. Ён We Ён need a мусіць new one by засяліцца. next week. Засяліцца. We need a new one. We need a new Ён one мусіць by next засяліцца week. на наступным тыдні. We Ён need мусіць a new one засяліцца by на next наступным week. тыдні. Replacing Mr. Omar that quick? Вы Replacing заменяете Mr. Omar- Амара. replacing Вы так Mr. хутка Omar that выганяеце quick? містера Амара? Yeah. Не. Вы так хутка выганяеце містера Амара? Вы Replacing заменяете. Mr. Давайте не выганяйте. Хотя выганяйте так само можна зрабіць. Як вам мой фон? Секасны ж, правда. Replacing Вы Mr. выганяете Omar that містера quick? Амара так хутка? Yeah, but- Не. Вы выганяете містера Амара так хутка? yeah, but it Так. don't concern you, so stay out of grown folks' business. Yeah, but Так, it don't але гэта concern тебе you, не so stay out тычыцца, of і grown таму folks' не лезь у дарослыя размовы. Yeah, Так, but it але don't гэта concern размовы you, so stay out дарослых, of таму grown folks' business. у іх не лезь. Yeah, but it Так, don't але гэта concern да- you, so- Yeah, Так, but it але don't гэта concern you. дар... Yeah, but Так, it don't але гэта concern you, дарослыя so stay справы, out of таму grown у folks' іх не business. лезь. We- Так, Yeah, але but гэта... it don't- Так, але yeah, гэта... but it Амара так хутка? Так, але гэта дарослыя справы, таму у іх не лезь. We will. Так, але гэта... Yeah, but it Так, don't але гэта concern you, справы so stay out of дарослых, grown таму у folks' іх не business. лезь. We will. А We вось і will, палезем, mama. мама. We gotta tell Mr. Не, у іх не лезь. Не будзем, мама. We Не will, будзем, mama. мама. Не будзем, mama. мама. Вельмі Майго сябра такое ёсць. Ёсць што... святло. Да, ну файна. Не будзем, Will, мама. We gotta tell Mr. Omar Doomsday's coming. We gotta Трэба tell сказаць Mr. Амар, Omar- мистеру Амару, што... Трэба сказаць мистеру Амару, што конец близок. Як-небудзь так, што конец близок, што час скончваецца. We gotta Трэба tell сказаць Mr. мистеру Omar Амару, што Doomsday's час coming. скончваецца. Ой, снег так хай будзе пакуль. Трэба сказаць мистеру Амару, што час скончваецца. Йоу, Крис! Йоу, бро! Йоу, Крис! Йоу, Крис! Мой любимый Никчема. Йоу, мой любимый Никчема. Йоу! Йоу, мой любимый Никчема. Йоу, Крис! Йоу, мой любимый... Йоу, Крис! Йоу, мой любимый Никчема. Wearing the jacket at school and hiding it on the block, I was kind of like the Black Donnie Brasco. Кто таки Донни Браско? Блэк Донни Браско. Ну тут отсылочек просто. Донни Браско. Донни Браско. Это фильм, но по факту.
97-го года фильму. Ладно, нормально. Не такие отсылочки старые. Я був таким собі чорним Донні Браск. Я відчував себе чорним Донні Браска. Калі. Я відчував себе чорним Донні Браска. Калі ховав куртку на районі і апранав у школі. Калі ховав куртку на районі і апранав її у школі. Чорним Донні Браска. Калі ховав куртку на районі і апранав її у школі. Donnie Blacko. Донні Блеко. Донні Блеко. Донні Блеко. And living a double life was easy. Dude, did you Вести And living a подвойне double життя. life- Вести living a подвойне double життя life was було easy. легко. And І мушу living a сказати, double вести life подвойне was життя було easy. доволі легко. dude? Оу. І мушу сказати, вести подвойне життя... Мушу сказати, вести подвойне життя було легко. Було легко. Dude, did you hear? The championship game was just announced. Dude, Чувак, did ти you чув? hear? Бро, Did ти you чув? hear? The championship game was just announced. We're playing the Bobby Brown High Prerogatives. Everyone's gonna be there. They're Что? Кто такие Бобби Браун High Prerogatives? Everyone's gonna be at the Battle of Brooklyn. Bobby Brown. Son of a bitch. That's what my mom calls me. Oh, I don't take it personal. She does not like my dad. Like my dad. Mr. Omar! Mr. Omar! Бро, ти Did you чув? hear? The Championship Game. Championship Game, это ж гейм. Це фінальна гульня, напевно, да, мається на увазі. Опа-пу. Та-та-та, Championship Game. Да, чемпіонський матч. Це фінальна гульня. Так. Мы только что... The Нам championship только game что was just сказали, annou- The champion. The Нам championship game. The Только что championship стало game was відомо, just хто буде... annou- The Только что championship стало game was відомо, just хто буде у announced. фіналі. We're playing the- Только что стало championship game відомо, was хто just буде у фіналі. announced. We're Ми playing the будем... Bobby Brown- Ми we're playing будем the Bobby гулять Brown супроть... High Бобі Браун High Prerogatives. Як це перекласти? Бобі Браун High Prerogatives. Бобі Браун High Prerogatives. Видите, як переклав типл. Дурное, коричневое, высокое право. Бобби Браун. Бобби. Бобби Браун высокие привилеи. Я не разумею, что это, что, кто тут мається на увазі. We're playing the Bobby. They're calling it the Battle of Brooklyn. Bobby Brown. Son of a bitch. Be with you in a minute, sweetheart. It's great. Personable, organized. Those casket-shaped lollies. That shit just be like my car. After them dead meat. Yeah. Ow! No! You're the least creepy tenant we've ever had. And you work with dead people. We need to come up with plan B. What else? Come on, let us do an advertisement. My lad. And they dedicated this show to... Damn, but the insurance money. Maybe I could coach, but also hide my face with a mask or a hood. You trying to be the KKK? You can't pick these white kids who hate you over your homies who barely. I know. I should side with the Bobby Brown kids. Damn straight I'm right. Crazy. Well, it isn't Tattaglia's assist. Hey,
Leave him alone. He's with us. Don't worry, I won't hit his brain, just his stomach. You're not hitting any of them. No, you know what? Today, you don't have to hand wash my jockstrap. You can put it in the machine. Sorry. Thanks for applying. Bye-bye. One thing I know in this mother down for the insurance money. All right, fellas, take a knee. Even though feelings are for girls on the... Get out there to warm up. I had to stick... Что за Бобби Браун? I'll stand with my situation. I got the out. That's Diana. Ugh, obviously. Chris, what place should we run first? Chris? Oh, horny loser. Where's your friend? Go get the ball, you knucklehead. What? Oh. This is when the black kid says stuff, and then you get it. Sturman told me to shoot. Well, Coach Chris always tells me to shoot. Hey, tall kid who holds the ball a lot. Try to score a touchdown, will you? What? Ah, damn it. We need the black kid. Караці, хутчэй за ўсё, гэтыя Бобі Брауны, ля-ля-ля, гэта... Гэта, як іх... Просто нейкая мясцовая каманда. А як гэта абыграць? Наколькі я зразумеў. You wouldn't understand. People, I thought you were assistant coach. Mr. Omar. Whoa, widow, left. Bed-Stuy Goodbye Funeral Services are floundering. Try to score a touchdown. Hey, tall kid who holds the ball a lot. Лёгка. Бро, ты чуў? Толькі што стала вядома, хто будзе ў фінале. Мы граем супраць Бобі Браун. We're playing the Bobby Brown High Prerogatives. Я не разумею адсылачку ўсё адно. Слухайце, а як зрабіў... Так-то 10:48. Пайду зараз да дядькі Куража Бамбея. Бо я паняцця не маю, як ён гэта зрабіў. По финалу чемпионата. Против нас будет играть 40-я школа. Народу будет просто оттас. Ясно, карацей. Чувак увогуле не заганяецца. Чувак увогуле не заганяецца. Як што, блин, просто... Просто адаптуем усё. Толькі што стала вядома, хто будзе ў фінале. Супраць нас граюць. Playing the Bobby Brown High Prerogatives. We're playing the... Так, ну я не хочу рабіць так, як зрабіў ён. We're playing the Bobby Brown High Prerogatives. Супраць нас будзе граць мясцовы ліцэй. Супраць нас будзе граць мясцовы ліцэй. Everyone's gonna be there. На матч прийдуть увогуле усі. На матчі будуть усі. На матчі будуть усі. Ей, на матчі будуть усі. Гэта будзе... Гэта будзе... Бітва Бруклін. Гэта будзе...
Гэта будзе сапраўдная бруклінская бітва. Усе, гэта будзе сапраўдная бруклінская бітва. Ліцеїсти? Бітва. Ліцеїсти? Сотчини діти. Сотчини діти. Сотчини діти. Сотчини діти. Сотчини діти. That's what my mom calls me. Так моя мать мене. That's what my mom. That's what my mom calls Так me. моя мать мене Oh, I називає. don't take- Так моя мать мене називає. Так моя мать мене називає. Oh, I don't take it personal. Oh, I Але don't я take не it personal. крадую. She does not like. Oh, I Але don't take я it не personal. крадую. She does Яна not не like любить. my dad. Яна не любить. Ні, тут може бути кришечку так сяк. Але я не крадую. Але я не крадую. Яна не в ладах з моїм батьком. Oh, I Але don't take я it не personal. крадую. She Яна does не в not ладах like my з dad. моїм батьком. She does Яна не not в like ладах my з моїм dad. батьком. Яна не в ладах з моїм батьком. Так моя мать мене називає. Але я не крадую. Яна не в ладах з моїм батьком. Але я не крадую. Ліцеїсти? Сотчини діти. Так моя мать мене називає. Але я не крадую. Яна не... Так моя мать... Ліцеїсти? Сот... Ліцеїсти? Ой же... Говно. Ось дерьмо. Ось дерьмо. Так моя... Ось дерьмо. Так моя мать мене називає. Але я не крадую. Яна не в ладах з моїм батьком. Mr. Omar! Mr. Omar! Oh. Містер Омар! Містер Омар! Oh. Містер Омар! Містер Омар! Містер Омар! Містер Омар! Oh. Be with you in a minute, sweetheart. Ау. Oh. А, be with you in a давай на minute, хвилиночку. We went. Oh. О, я на be with you in a хвилиночку, minute, любе. sweetheart. We went. Я на Be хвилиночку, with you in a любе. minute, sweetheart. Ой. Oh. Ой, я на be with you in a хвилиночку, minute, любе. sweetheart. We went. Ой, я на хвилиночку. Ромар! Ой, я на Be with хвилиночку, you in a minute, любе. sweetheart. We went to see Fantasia. She's. We Мы went to по- see. We went to see Ми познайомилися з Фантейжей. We went Ми to see познайомилися з Fantasia. Фантейшей. She's. Яна? She's Яна great. суперская. Her sn- Тейшей. Яна суперская. her- Яна суперская. she's Яна great. суперская. Personable, Яна суперская. personable, organized, very modern. Personable? Як перекласти personable? Personable. Приязная. Personable, Приязная, organized, организованная very и... personable, Приязная, сучасная і organized, вельмі very modern. організованая. And Яна прыязная. Personable, Яна вельмі прыязная, organized, арганізаваная very і modern. вельмі she сучасная. gave us Яна вельмі прыязная, Organized. арганіз... Яна вельмі прыязная, я... Всё... Яна Personable, вельмі прыязная, я organized, ўсё very арганізавана і... Яна вельмі прыязная і мілая. modern. Яна вельмі Personable, прыязная і organized, мілая, а яшчэ very я modern. ўсё арганізавана. And she gave us. Суперская! Яна вельмі прыязная і мілая, а яшчэ я ўсё арганізавана. And she gave us casket-shaped lolly. А She я gave ж... us- І she яна gave us дала нам casket- смактулькі ў форме труны. she І gave us яна casket- падчас... she І gave us яна дала нам casket-shaped час... lolly. Яна падчас... She І gave us яна casket-shaped пачаставала нас lolly. смактулькамі ў форме труны. Яна надала трунапад... She Я- gave я- us cat- she А gave us яшчэ яна дала нам casket-shaped lolly. трунападобныя смактулькі. She gave А us яшчэ яна дала нам casket-shaped lolly. трунападобныя смактулькі. Арганізавана. А яшчэ яна дала нам трунападобныя смактулькі. That shit just be like my customer. Ай. Ай. Не, ладно. Не атрымоўваецца. Здаецца, мне лепей давай. Здаецца, мне пора стаць такім. And accept that I'm dead meat. That shit just be like my... Здаецца... Здаецца, пора. Як гэта перакласці? Здаецца, пора. That shit just be Здаецца, like my настаў час. customers. And accept that I'm dead meat.
Здається, настав час стати тим, з ким я працюю весь час. Yeah. М. Треба бути як мої клієнти і змиритися з тим, що мені конець. Треба стати. Усіх вітаю, у Вожика нібита ноч, ці не запис гэта. Не, гэта не запис, у мяне просто вельмі цёпно у пакоі. Вось. Таму не, зараз гэта не запис. Я хочу неяк абыграць вось гэта Be Like My Customers. Здаецца, пора клиентам, здаецца, взять ды памерці. Ладно, тут, напэўна, з кастамерамі нешта ніяк не атрымоўваецца з кліентамі. Здаецца, настаў час мне Здаецца, прыйшла пора мне змірыцца, супакоіцца. Здаецца, прыйшла пора мне супакоіцца і змірыцца, што мне конец. Yeah. Здаецца. Ай, дзяцішачкі, здаецца... Ой, дзяцішачкі, здаецца мне... Ой, дзяцішачкі. Хочу быць на месцы сваіх кліентаў. Хочу быць на месцы. Здаецца, прыйшоў час стаць. Ой, можна зрабіць, конечно, просто. Добра, здаецца, прыйшоў час мне супакоіцца і змірыцца, што мне конец. Ой, здаецца мне, што настаў час пабыць з адным з кліентаў нам. Хочу быць на месцы сваіх кліентаў. Як справы, як злевы? Що там коїться? На вашым баку, Funny Striker One. Здаецца... Хочу быць на месцы... Не, ну так само нешта. Тулькі. А яшчэ ў ёй усё арганізавана. А яшчэ яна дала нам трунападобныя смактулькі. Мілы, а яшчэ ў ёй усё арганізавана. І ў яе ёсць? І ў яе ёсць трунападобныя смактулькі. Арганізавана. І ў яе ёсць трунападобныя смактулькі. Ай. Здаецца, можна... Здаецца, прыйшоў час самому класціся. Здаецца, гэта знак. Час. Здаецца мне самому пора класціся ў труну і чакаць канца. Здаецца, час класціся ў труну і чакаць... Здаецца, час... Значыць, час класціся ў труну і чакаць канца. Значыць, час класціся ў труну і чакаць канца. Здаецца, час класціся ў труну і чакаць свайго канца. Здаецца, час класціся ў труну і чакаць свайго канца. Ага. Ай. Ай. Не. Ай, не. Учора ў лодзе быў, еў кары і хінкалі. Блін, гэта круто. А мы... Я учора што? Я учора мяне падбілі, карацей, пакатацца на ровары 50 кіламетраў. З іх трыцаха дзесьці была гэта лес, пясок. Ну ладно, там пяску было не той, каб часта, але было багата пад'ёмаў і вось, я выматаўся за гэтыя 50 кіламетраў.
Прыйшоў дадому, потым пайшлі з жонкай кушаць піцу. Да, дамовіліся схадзіць на піцу, ўжо даўно збіраліся. Недалёка ад нас ёсць нейкая такая піцэрыя. Ну, ты ведаеш, мы піцалюбы. Вось, было смачна. Потым пагулялі крыху і ўвечары пайшлі да сяброў у госці кактэйліцца. Вось, накактейліліся і скора там праз гадзінку-паўтары прыблізна будзем... праз гадзінку. Да, праз гадзінку. Будзем хадзіць на... Будзем збірацца на шашлыкі, карацей, будзем сёння рабіць. Шашлындос. You're the least creepy tenant we've ever had. Вы самы... Вы самы нармальны кватарант, які ў нас быў. Вы самы нармалёв... Вы самы адэкватны кватарант, які ў нас быў. Вы самы адэкватны кватарант, які ў нас быў. А вы працуеце з мерцвякамі. А вы працуеце з мерцвякамі. Нам патрэбны план Б. Нам патрэбны план Б. Нам патрэбны план Б. Пасля крыса, як скончу, трэба рабіць... Хачу паспрабаваць зрабіць. Там, в прынцыпе, не такі складаны пераклад. Кевіна. Пра коціка, які захацеў жыць на вуліцы і праходзіць праз крызу нейкую там свайго кацінага ўзросту. Даволі файна, але на гэта ўсё патрэбны час, і вось адначасова гэта рабіць не хочацца. Таму спачатку крыс, потым... Зраблю, прынамсі, першую серыю цалкам і выкладу ў агульны доступ. Ну, можа, спачатку патронам пакажу, там, на ненадоўга. Але не дужа хочацца укладвацца ў серыял, калі ён будзе цікавы толькі мне. Вось. Таму выкладу вольны доступ у першую серыю, пагляджу на рэакцыі, на распаўсюд і гэтак далей, і нешта мне падказвае, гэта не будзе прям такое штосьці вау-вау-вау. Ну, паглядзім, трэба будзе праверыць. Што яшчэ ты ведаеш пра сям'ю Дыяны Дыменшы? Што яшчэ ты ведаеш пра сям'ю Дыяны Дыменшы? Што яшчэ ты ведаеш пра сям'ю Дыяны Дыменшы? Што яшчэ ты ведаеш пра ейную сям'ю? Што яшчэ ты ведаеш пра ейную сям'ю? Што яшчэ ты ведаеш пра ейную сям'ю? Давай, выкладвай. Што яшчэ ты ведаеш пра ейную сям'ю? Давай, выкладвай. Давай, выкладвай. Падумай. Давай, Дру. Да я не ведаю багата, я толькі цалаваў. Да я не ведаю багата. Што яшчэ ты ведаеш пра ейную сям'ю? Падумай. Што яшчэ ты ведаеш пра Дыяну? Пра сям'ю? Што яшчэ ты ведаеш пра сям'ю Дыяны? Што яшчэ ты ведаеш пра сям'ю Дыяны? Багата, я толькі цалаваў. Давай самі спытаем яе. Давай спытаем самі яе заўтра. Давай самі спытаем яе. Давай самі спытаем яе заўтра на матчы. Яны любяць баскетбол. Яны там будуць. Менавіта! Містер Амар, мы прарэкламуем вас. Містер Амар, мы прарэкламуем вас у перарыве. Містер Амар, мы парэкламуем вас у перарыве і раскажам пра вашы... У перарыве і раскажам пра вашы... Чаму вы... І раскажам, чаму вы лепшы за яе. Перарыве і раскажам, чаму вы лепшы за яе.
don't think that's the best use of my last $100. Who was the halftime show at the last Super Who was the halftime show at the last Super Bowl? Up with the people. Oh, and they dedicated the show to Martin Luther King Jr. And who played in the game? Exactly. Whoa. За яе. I don't think that's the Я best. не, я не думаю, что мне варто на гэта тратить. Я не думаю, что варто марнаваць на гэта свои апошнія $100. Who was the Не думаю, что варто марнаваць на гэта свои апошнія $100. Who was the halftime show at the last Super Bowl? Who was the Хто выступаў halftime у show перарыве на суперкубку? Who was the Хто halftime выступаў show у at the перарыве last на Super Bowl? суперкубку? Хто Who was the Хто halftime выступаў у show at the перарыве last Super на Bowl? суперкубку? Who was the Who was the Тады halftime скажите, show кто at the выступал last на Super перерыве Bowl? у перерыве на суперкубку? На супербоуле, давайте так, на супербоуле. Who was the Тады halftime скажите, show кто at the выступал у last Super перерыве Bowl? на супербоуле? With the У перерыве? Who was the А кто halftime выступал show у at the last перерыве на Super Bowl? супербоуле? Up, Who А was кто the выступал у halftime show at the перерыве на last Super Bowl? супербоуле? up with the people. Up with the people. Это некий гурт, я так розумію, да? Up with the people. Up with the people. Up with the people. Up. Up with the people. Oh, Up with the people. oh, and they dedicated. А яшчэ яны прысвяцілі свой выступ. А яшчэ яны прысвяцілі свой выступ Мартину Лютера And Кінгу. who І яны прысвяцілі свой выступ по Мартину Лютера Кінгу. and who По Мартину Лютера Кінгу. and who played А хто played быў? in the Не, а хто граў? and А who хто played граў? in the game? And who played in the game? And А who хто played граў in у the той game? гульні? And Та- who- and who а хто played граў? in the game? And who А хто played граў у in the тым game? матчы? Не граў. And А who хто played гуляў у in the тым game? матчы? Кінгу. А хто гуляў у тым матчы? У тым матчу? У тым матчу. Я гуляў у тым матчу. А Played хто in the гуляў у тым матчу? Кінгу. А хто гуляў у тым матчу? game? Exactly. І я пра Exactly. тое. І я пра Exactly. тое. Whoa. Вау. Вау. See you tomorrow, Miss. See you До tomorrow, завтра, Mr. містер Amar. Амар. See До you завтра, tomorrow, містер Mr. Амар. Well, if that doesn't work, it'll be on to plan C. Burn this mother down for the insurance money. Давайте на гэтым і скончым. Зараз гэта даагучу. Ну, а калі... Well, Ну, а калі гэта не спрацуе, у мяне... У мяне будь... У мяне ёсць план... У мяне ёсць план С. У мяне ёсць план С. У мяне ёсць яшчэ... Я маю яшчэ адзін варыянцік. Спаліць гэты багань. Спаліць. Спаліць гэту багадзельню дзеля страх... Спаліць гэтую багадзельню дзеля грошы са страхоўкі. Спаліць гэтую багадзельню і атрымаць грошы са страхоўкі. А ўвогуле ёсць у беларускай мове літаратурнай багадзельня? Зараз праверу. Багадзельня. Варыянцік. Спаліць гэтую багадзельню і атрымаць грошы са страхоўкі. Спаліць гэтую багадзельню і атрымаць грошы ад страхавой. Варыянцік. Спаліць гэтую багадзельню і атрымаць грошы ад страхавой. Добра, мне пара бегчы. Дзякую усім, хто далучыўся. Вось, яшчэ паагучваем. Да наступных сустрэч. У крайнім выпадку не.